Торт – гэта хлусня. Або гісторыя пра тое, як я агучыла гульню Portal. Вітаем вас у даследчым камп'ютарызаваным цэнтры лабараторыі Aperture Science. Я Тоя. Я займаюся беларускамоўным дубляжом, агучкай і пераспевамі. А магчымасць агучыць відэагульню мне прыйшла выпадкова з тыктока. Мне напісаў гулец і прапанаваў зрабіць кавер на песню Still Alive з гульні Portal. Таму я вельмі хуценька накідала пераклад і зрабіла пераспеў, які, дарэчы, вы пачуеце ў канцы відэа. Слова за слова, і ён прапануе мне агучыць гульню цалкам на беларускую мову. Цудоўна! Паводле пратаколу тэставання мы спыняем упрыгожванне праўды праз 3, 2, 1. Спачатку я сумнявалася, шчыра кажучы, бо гэта вельмі вялікі аб'ём. Але ўсё ж такі рашыла паспрабаваць, бо я ніколі раней не агучвала відэагульні, толькі фільмы. Мая гераіня – гэта галоўны антаганіст усёй гульні суперкамп'ютар GLaDOS, якая ставіць вопыты на людзях, а дакладней на нашай галоўнай гераіні Чэл. І наша задача – выжыць. Вы ж ведаеце, што вы непрыемны чалавек. GLaDOS вельмі цікавы персанаж. Маніпулятыўная, саркастычная, з цынічным пачуццём гумару. Гэта робот, і таму голас мае быць як у робота. Паводле неабавязковага пункта пратаколу мы паведамім вам цікавы факт. Мне давялося вельмі пасядзець над апрацоўкай гука, каб эфекты былі блізкія да такіх, якія ў арыгінале. Кінетычнай энергіі. Яна ўвесь час спрабуе маніпуляваць намі, схіліць да чагось вельмі небяспечнага і смяротнага. Але чаму торт гэта хлусня? Справа ў тым, што GLaDOS увесь час спакушае нас тортам, як узнагародай за паспяхова пройдзены іспыт. Яна абяцае нам шыкоўную вечарыну, куды прыйдуць усе нашыя сябры, дзе мы будзем есці торт, але насамрэч торт гэта хлусня і маніпуляцыя, каб нас хутчэй забіць. Я насамрэч, нават збіраюся спампаваць гульню і пагуляць. Нягледзячы на тое, што мне вельмі страшна, я вельмі не люблю гульні, якія на выжыванне, але я паспрабую, я хачу паспрабаваць. Мне здаецца, гэта было б вельмі цікава, і таму дайце мне ведаць у каментарах, ці хаціце вы такое пабачыць на гэтым канале. Летсплей ці нешта такое. І, дарэчы, калі вам спатрэбіцца агучка, вы ведаеце, дзе мяне шукаць. Калі вам падабаецца тое, што я раблю, падпісвайцеся на мой бусці. Там можна зрабіць разавае ахвяраванне або аформіць падпіску. А цяпер абяцаны пераспеў для самых цярплівых гледачоў. GLaDOS, урубай! Неймаверна. Гэта быў поспех звыш пахвал. Не перадаць маё задавальненне. Aperture Science. Зробім, што трэба, усё для вас. Дзеля дабрабыт усіх, акрамя тых, хто памёр. Хіба варта плакаць над памылкай адной, намагацца трэба, пакуль торт яшчэ зробіш на 2-3 стрэльбу файную ты, дзеля тых, хто дагэтуль жывы. Я не злуюся, я кажу шчыра, без хлусні. Мёртвая ляжу з разбітым сэрцам, ушчэнт разадраўшы мой кожны кавалак спаліш ты. Полымя пячэ, але я рада я за цябе, ліч бы на экране ў прыгожым радку не ў рэжыме бета выпускаем гульню. Хай спаліла мяне, шмат змагла ты зразумець, дзеля тых, хто дагэтуль жыве. Пакінь мяне, мужа, мне лепей застацца унутры. Можа, знойдзеш тых, хто дапаможа. Можа, Black Mesa. Гэта быў жарт, ха-ха, наўрад. Гэты тортик смаката, аж за вушамі трымціць. Што ж я размаўляю, а навука стаіць. Не хацела быць бы я на месцы тваім. Трэба
Бывайце.